Ну, перше питання до вас, Олесь. Чему вы лічыце нежыццяздольным беларускі нацыянальны праект і чему вы лічыце альтэрнатыўны яму праект літвінскі? Ну, тут трэба вызначыцца, што нацыянальны, што беларускі. Бачыце, беларускі дзяржаўніцкі праект, ён абсалютна жыццяздольны, ён зараз рэалізуецца там красаўцам, як я кажу, дынастыі Лукашыдаў. Вось, здаецца, вялікіх праблем у яго няма, ён прыстасаваўся, існуе ўжо больш за 30 гадоў, як бы добра пачуваецца. Вось, ну і гэта працяг, скажем так, яму калі ад яго каранёў там 19 стагоддзя, ему па 200 гадоў, я бы там, так, і, што называецца, ну, з кожным, не ведаю, там, 20-годдзям ці 30-годдзям ён, в прынцыпе, пачуваецца ўсё лепш і лепш. І тут праблем няма, так? Вось. Іншая справа, што, бачыце, мы все тут не можем знайсці свайго месца, так? Мы, як разумею, все людзі, якія тут сабраліся, яны зараз за мяжой, і калі б вярнуліся на тэрыторыю так званай Рэспублікі Беларусь, якая ніколі рэспублікай не была в сваёй гісторыі, то мы прызямліліся б на нары, правда? Вось, і таму, глядзячы, які крытэрыі ўжываць, што калі ўжываць крытэрыі дэмакратычнай дзяржавы і там рэспубліканскага ладу, там вось законнасці і так далей, то гэта ўсё не ўпісваецца в гэты праект, так? А ў астатнім ён жыццяздольны, як феадальная дзяржава, ён жыццяздольны. Вось, толькі што, ну, асабіста мне ніякай радасці няма. Можа быць, я занадта эгоістычны чалавек, таму што, скажам, ну, вось лірычны герой беларускага нацыянальнага адраджэння, так званага, так, вось гэтыя шчырыя этнавясковыя бабулі, значыць, якіх вельмі любяць нашы этнакультурологі, яны пачуваюцца ім выдатна. Так? І таму, калі гэта лічыць крытэрыем поспеху, то ён адбыўся, як бы там, ну, хочаш называць его беларускім нацыянальным, калі ласка, там, вось, і тады давайте пагадзімся пра тэрміны. Вось, але і паколькі мне ў ім месца няма, і многім іншым людзям таксама няма, і мы ведаем, у нас ёсць свая мадэль, чаму так адбылося, то мы не пагаджаемся з гэтым праектам і, прынамсі, разумееце, калі кажам альтэрнатыва, для каго альтэрнатыва? Для нас гэта альтэрнатыва, так, і мы хочам быць пэўным чынам духоўна з'яднаныя і ў гэтым пакаленні, якім мы жывем, і з нашымі сімвалічнымі папярэднікамі у мінулым, вось, іншым праектам. Вось, я спадзяюся, я адказаў на пытанне. Зараз пытанне да вас, Вадим. Чаму вы лічыце беларускі літвінізм не жыццяздольным, і чаму вы лічыце, што беларускі нацыянальны праект мае перспективы? Добрый день, Сергей, добрый день, Олесь. Ну, ведаеце, я насамрэч не планаваў вось пачынаць суперечкі, то бок я планаваў так канструктыўна растлумачыць уласную пазіцыю. Але вось, пачуўшы Олеся, я не магу не адрэагаваць, таму што гэта таксама тычыцца вось той тэмы, якую мы сёння абмяркоўваем. Ну, напрыклад, калі ён там кажа пра тое, што вось гэты быццам бы феадальны альбо там квазіфеадальны праект, ён жыццяздольны, і там пра тое, што ён працягваецца з канца 19 стагоддзя, я разумею, што ён мае на ўвазе, і што вось бабулькі нейкія там этнавясковыя. Ну, ведаеце, гэта амаль усё неправда, а гэта менавіта тое, што мае дачыненне да той тэмы гістарычнай, якую мы сёння абмяркоўваем. Таму што, ну, па-першае, так званы феадальны гэты праект, альбо гэтая феадальная квазідзяржаўнасць, насамрэч, яна ў сучасных умовах, яна можа быць выключна тымчасовай. Чаму? Таму што яна магла быць стратэгічна жыццяздольнай, калі б і ў Расіі быў бы падобны да яе феадальны праект.
то бок пабудованы на персаналісцкам нейкам прынцыпе. І хтосьці лічыць, што пуцінскі праект гэта вось менавіта такі феадальны праект, быццам бы монархія, абсалютізм. З аднаго баку гэта мае рацыю, але з іншага баку вось лічыць такім чынам гэта вялікая памылка. Таму што насамрэч Путін реалізуе квазі, але нацыянальны праект. То бок Путін будуе імперскага кштальту, але нацыю. Ось. І тое, пра што, напрыклад, учора, здаецца, казаў вось Соболев, депутат, пра тое, што метой так званай СВО з'яўляецца вось аб'яднанне ў адзінай дзяржаве России, Украины, Беларусі менавіта як рускай дзяржавы. То бок яны будуюць нацыю, нацыю дзяржаўнага, абсалютна не еўрапейскага, не грамадзянскага, імперскага тыпу, але нацыю. І у гэтым кантэксце вось існаванне Рэспублікі Беларусь нават вось у сучасным выглядзе лукашысцкам, яно можа быць выключна тымчасовым. То бок Лукашенко, нават Лукашенко іх не задавальняе. Гэта вядома. То бок, канешне, Лукашенко для іх лепш, чым калі б гэта была б сапраўдная нацыянальная ўлада, там змагарская, так бы мовіць, так Беларусь. Але ўсё ж таки нават Лукашенко, які сяк так, але імкнецца захаваць пэўную такую меру незалежнасці, ён іх не задавальняе. І калі вы пасачыце за тым, як нават у межах Беларусі сучаснай да Лукашенко ставяцца такія асабістасці, як Бондарова, Мерсалімова, Юспа, там відавочна ўсё. То бок яны лічаць гэты сучасны рэжым, нават гэты сучасны рэжым нацыяналістычны. І таму яны проста, так бы мовіць, терпяць гэты рэжым, таму што яны вось зараз воююць ва Ўкраіне, у іх просто няма часу, няма ресурсаў, таму яны тымчасова терпяць Лукашенко. Але пасля Лукашенко так ці інакш узнікне пытанне, ці Беларусь перетворыцца на паўнавартасную дзяржаву, гэта значыць нацыянальную дзяржаву, таму што паўнавартасная дзяржава ў нашым рэгіёне у наш час не можа не быць нацыянальнай. Таму Беларусь альба будзе паўнавартаснай нацыянальнай дзяржавай, альба яна знікне як дзяржава. Вось. Другое, тое, што быццам бы вось гэтая квазідзяржаўнасць лукашынская, яна пачынаецца ад канца 19-го стагоддзя, то бок гэта значыць, што вось ад так, беларускага нацыянальнага адраджэння і так далей. Але калі мы паглядзім на афіцыйную дактрыну, сцверджаную ўжо беларускага вось гэтага, квазібеларускага насамрэч рэжыму лукашынскага, яна ўжо афіцыйная. Так яны там пішуць, што пачаткам беларускай дзяржаўнасці з'яўляецца БССР. То бок ніякага там нацыянальнага руху няма. Яны лічуць сябе папярэднікамі выключна, то бок пераемнікамі, выбачаюсь, выключна БССР. Вось, і па-трэцяе, вось гэтыя бабулі, яны ўжо давно не этна вясковыя, яны вясковыя, але вёска ўжо русіфікованая, мага быць больш за место, за горад. Таму вось гэта таксама не таму, што я хачу вось спрачацца, а гэта варта паразумець, што вось гэтая этнавясковасць, яна ва ўмовах мадэрна не можа захавацца як этна. Яна альба ператворыцца на нацыю мадэрную, альба калі яна не зможа, не будзе здольнай стаць нацыяй, яна знікне ў іншай нацыі, то бок у дадзеным выпадку у рускам міре, у расійскім свеце. Так.
Таму, калі мы вось абмяркоўваем, ці там жыццяздольны беларускі праект, ці не жыццяздольны, перш за ўсё, канешне, трэба прызнаць, што беларускі праект нацыянальны ў параўнанні з нацыянальнымі праектамі суседзяў, ён, па-першае, запознены, вельмі запознены. Таму што, ну, нават у параўнанні з украінскім, таму што насамрэч нават украінскі праект у параўнанні з праектамі нацыянальнымі суседзяў, ён таксама запознены. Хаця ён, канешне, нашмат сильней беларускага. Вось. Але нават украінскі нацыянальны праект паўнавартасна пачаў вось разгортвацца калі, ну, фактычна ад 2014 году. Вось. І нават ужо потым, пасля таго, як Расія акупавала Крым, украінцы в 2019 годзе каго выбралі? Выбралі прэзідэнтам чалавека, асобу, які у той час ён быў за мір, там, за некую згоду з Расіяй, гэтак далей, гэтак далей. То бок гэта ён зараз такі сапраўдны украінскі нацыяналіст. А тады, гэта было яшчэ пар гадоў фактычна таму. То бок беларускі праект, калі вельмі сысла, беларускі праект, ён насамрэч мае, на жаль, вялікія шансы не адбыцца як нацыянальны праект і ввогуле знікнуць і беларуская дзяржава, нават вось тая беларуская дзяржава, якая існуе цяпер, і беларуская рэшткі беларускай нацыі. Але тое, што датычыцца вось малалітвінскага руху, чаму я падкрэсліваю мала, таму што мага быць нашы гледачы просто не паразумеюць, пра што ідзе мова. То бок таму што шмат беларусаў сёння яны таксама сябе лічаць літвінамі. І, напрыклад, мы ведаем, што такі дзеяч беларускага руху, як Мікола Шкілёнак, у свой час ён быў напісаўшы артыкул про тое, што беларусы, літвіны ды крывічы гэта тры назвы аднаго народу. Таму шмат беларусаў сёння актыўных таксама сябе лічаць літвінамі і крывічамі. Але пан Белы, ён лічыць, што вось літвіны гэта не толькі пытанне назвы, гэта тое, што патрэбна адмовіцца ад усяго беларускага нацыянальнага праекту. І таму я просто кажу, што калі сёння нават беларускі нацыянальны праект, ён слабы і запознены, але ён прынамсі мае нейкую там дэмаграфічную вагу, гістарычную вагу, сякую такую, але мае. І нават дзяржаву, квазідзяржаву хай, а я гэта фармулюю такім чынам, што беларуская сітуацыя гэта дзяржава без нацыі і нацыя без дзяржавы. І тэарэтычна ёсць магчымасць іх злучыць. І у гэтым выпадку адбудзецца нацыянальны праект. Але калі нічога з гэтага няма, дык выключна гэта можа быць толькі субкультура. І калі пан Белы, ён пагаджаецца, мы з ім таксама гэта абмяркоўвалі учора, і здаецца, ён быў згодны на субкультуру. Ну, то бок, калі яны сябе лічаць субкультурай, то няма праблем, але субкультура не можа быць нацыянальнай альтэрнатывай. То бок, калі гэта асабістая альтэрнатыва, калі гэта нейкая там супольнасць проста, ну гэта ваша справа і ваша права, насамрэч. Але проста і гэта не нацыянальны праект. Вось і ўсё. Тут цікаво було, конечно, доведацца, дзе выдаюць сертыфікаты на право лічыцца нацыянальным праектам, ці ёсць такі сертыфікат у беларускага нацыянальнага праекту, дзе ён вісіць, дзе можна на яго паглядзець, пазнаёміцца. Вось, дзе сертыфікуючы орган, ці гэта Міраслаў Грох сертыфікуе нацыянальны праект, хацелася б ведаць, ці не. Ён, дарэчы, адмовіў недавно беларускаму нацыянальнаму праекту ў сертыфікаце. Я вось у інтэрв'ю Абламейку, ён сказаў, што вы ўжо дурыце галаву, значит, там, навуковым супольнасці і там людзям добрай волі.
як бы, признайте вы себе уже нарешті русскими людьми і як бы, кіньте ви ламати комедію. Ось, мені здається, що ну, коли він сертифікуючий орган, то треба ж як би, прислухатися до його вердикту. Ну, насамрэч, гэта не зусім так, што датычыцца Гроху, я зараз гэта растлумачу. Што датычыцца нацыянального праекту, ёсць там пэўныя аб'ектыўныя рэчы. То бок, ёсць пэўная нацыянальная інфраструктура, ёсць там колькасць нейкая, вага дэмаграфічная нават. Ну, то бок, паглядзіце, напрыклад, вось адбылася вельмі непрыемная сітуацыя з пісьменніцай Святланай Курс, але ёй забрали грошы за колькі? Ну, фактычна менш за сотні, ей забрали 17 тысяч долларов ці еўра. Гэта вельмі такая, ну, сур'ёзная сума. І гэта сведчыць пра тое, што нават у эміграцыі існуе там пэўная вага, і гэтая вага, якая падтрымліваецца пэўнымі інстытуцыямі грамадзянскімі. То бок гэта розныя YouTube-каналы, медыа, грамадзянскія суполкі, гарызантальныя там сувязі нейкія, якія фактычна ствараюць вось гэтую сістэму альтэрнатыўную нацыянальную. І тут таксама важна тое, што гэтая вось альтэрнатыўная нават сістэма, яна сябе не аддзяляе вось рашуча ад дзяржавы. Яна лічыць, што яна мае права на гэтую дзяржаву. Так, дзяржава сёння захоплена ворагам, фактычна гэта зразумела, але яна лічыць і прэзентуе сябе такім чынам, што яна мае права на гэтую дзяржаву, нават з пункту гледжання там легітымнасці нейкай і гэтак далей і да таго падобнае. Ну, то бок, ёсць дзяржава, ёсць пэўная колькасць насельніцтва, якая сябе лічыць беларусамі, ёсць актыўная частка гэтага насельніцтва, якая з'яўляецца фактычна нацыянальным рухам, то бок свядомай часткай нацыі, альбо уласна нацыі. Вось, а што датычыцца майго калегі Міраслава Гроху, па-першае, ён публічна нідзе гэтага не казаў. То бок гэта мы просто як калегі, хтосьці як вучні Гроха, мы ведаем пра яго стаўленне. І Грох, насамрэч, ён скептычна ставіцца да беларускага нацыянального праекту, але ён скептычна ставіцца, я выбачаюсь, і да украінскага праекту. Грох, вогуле, ён насамрэч буйны, велізарны, вось, даследчык нацыяў, адзін з лепшых у сусвеце. Вось, але ён русафіл. Гэта таксама не секрет. То бок ён належыць вось да той часткі чэшскай спалечнасці і еўрапейскай, якая хутчэй падтрымлівае Расію у вось усіх гэтых рэчах. І нават гістарычна гэта зразумела, таму што чэшскі нацыянальны праект, ён быў павязаны з расійскай імперіяй, таму што калі украінскія нацыяналісты яны змагаліся, ну, за незалежнасць, так пачыналі змагацца вайсковым шляхом, у тым ліку пры падтрымцы аўстрыйскай імперыі, чэшскія нацыяналісты наадварот, яны далучыліся, чэшскі легіён, чэхаславацкі легіён до Расіі. Вось, таму гістарычна там, ну, ён мае пэўны там сентымент да Расіі, і што таксама важна заўважыць, што гэта для кагосьці цікава, для кагосьці гэта нават будзе там нейкім шокам, але Грох не нацыяналіст. Нягледзячы на тое, што Грох, вось ён кумір для многіх нацыяналістаў, але ён сам не нацыяналіст, то бок ён адрознівае нацыянальныя рухі ад нацыяналізму. Таму ён лічыць такім чынам, што вось гэтыя нацыянальныя рухі, якія былі ў той час у цэнтральнай Еўропе, яны быццам бы аб'ектыўныя. А вось гэтыя нацыянальныя рухі ўжо сучасныя, гэта нацыяналізм, гэта штосьці там штучнае і гэтак далей. Ну, то бок у Гроха такая, насамрэч, спецыфічная думка, але для яго галоўная насамрэч вось практыка. То бок, калі беларускі праект на практыцы дакажа, што ён жыццяздольны, дык Грох да яго
вось прыхільнікі свердзяць таксама, што ён жыццяздольны, а калі нет, дык яны скажуць, што нет. Як пытанне адразу да двух, да Вадзіма і да вас, Алесь. Як менавіта павінны рэалізавацца літвінскі праект і беларускі праект? А вам, Вадзім, еще адразу пытанне, ежели беларускі праект не реализуется, то як может повстать Смоленская республика? Ну, разумеете, мы не маем разгорнутую сценару, так? Мы маем просто спонтанную реакцию, есть там субъективное отчувание певной группы людей, немагчимости такой самоидентификации, да, вот белорусской, немагчимости подделения отказности за все, что отбывается под этим брендом. И есть прочувание, ну, вот, тут Вадим сказал, что вот, держава існує, нация так само існує, и что они повинны злучиться. У меня есть прочувание, что это отбудется в такой форме, як у 20, як 100 годов тому уже отбылося, да, что коли эта конференция БНР признала, что, вот, как бы, что БССР это и есть единая форма белорусской державности, что и есть подозрение, что, ну, в истории шаблоны ведь сейчас повторяются, и что, вот, скажем, свядомые спадары будут вымушены признать рацию красавцев у 20-х годах и заключить компромисс на тых мовах, что так, мы разумеем, что эти все лупцаванні, катаванні были объективно необходны для того, чтобы заховать мир, для того, чтобы заховать державность и долучиться до красавцев у якости идеологичной обслуги, так? И вот это есть наше прочувание, и это первое, скажем так, что вот это культивование нязгоды такого, ну, скажем, конфедеративного шляхетского типу, я бы сказал, да, вот как бы часов Речи Посполитой, с таким сценаром, с такой идиллией, якую мы прадбачим у будучыні. Вот. И для нас вельми важно, вот, ну, хотя б у стане субкультуры культивовать гэты протест, посылаючыся якраз таки на наших, ну, скажем так, громадянских попередников часов Речи Посполитой. Есть прочувание, что покольки только у красавцев есть достатково, ну, разумеется, мы памятаем, як, например, той же России отбылося перахоп демократы, пришел демократичный чекист Путин, всем сподобался вельми, так, як бы, ось, як бы все, значит, голосуют, ну, еще Ельцин передал ему там самое, ось. И мне здається, что, ну, вот есть такие Игорь Александрович Марзалюк, например, да, ось. Это такая постать, якую вельми поважают свядомые спадары, и коли ось он скажет, что ось там, ну, ось глядите, это все наши нормальные чекисты, это наши нормальные белорусы, так, яны, значит, в душі завжди були за національний проєкт, ось, і просто треба, ось, це добрі чекісти, там, ну, може, у нас було трохи кепських, так, але, якби, там, ну, яны так само одумалися, ось, і давайте протягувати далі, би, там, і ось, я думаю, що для чекістів гэта гульня у беларускі нацыянальны проект, она беспроигрышная. Калі трэба будзе, яны хутка памяняюць ширму, там, перавесіць там нейкія там шильды, и сутнасна ничего не изменится. Мы лічым, что это белорусский национальный проект, это просто региональная форма русского, огульнорусского, локальная, да, ось, ну, это русские люди в вышиванках. Вот, что набор цивилизационных кодов, и он русский, так, и в этом проекте он таким осудженный заставаться. И в якости, скажем, прикладу, скажем, ну, приведем там, не знаю, там, фламандский национальный проект, да, что вельми долго фламандцы были вымушены у Бельгии в этой, да, мириться с абсолютным засилием франкофонов. Такая была матрица. Потому что всюду было, что называется, вызначено, что только французская вот эта культура, она паўнавартасна, и только ее можно развивать, эту бельгийскую державу, вот, а вы, значит, ну, вы просто принимаете эти правила гульни и все. Вот. Я бы хотел ужить эту, ну, некоторую аналогию, конечно, ніводная аналогия не может быть полной, вот. Але з цягам часу, скажем так, фламандцы больш такі гучный голос про себе заявили. Вот. Наша мэта прыкладна такая, как бы там, вот, разуметь всю эту системную заганность, это
беларускага праекта, яго асуджанасць на тое, каб ён узнаўляў увесь час гэтыя рускія цывілізацыйныя коды, руска-праваслаўныя, вось, і увесь час выступаць в якасці прынцыповай цывілізацыйнай альтэрнатывы яму, колькі б нас не было людзей, там 10, 15, 20, 500, 1000, 100 тысяч. Все, дякую. Вадим, ваше слово. Я спрабую па пунктах адказаць. То бок вось гэты першы пункт, што датычыцца смаленскага праекту, што з ім атрымаецца, што з ім адбудзецца, калі будзе згублены беларускі нацыянальны праект, ну гэта самае лёгкае. То бок калі не адбудзецца беларускі нацыянальны праект, пра смаленскі ввогуле няма сэнсу гутарыць. То бок я так як даследчык насамрэч ацэньваю шансы беларускага нацыянальнага праекта так прыблізна у 50%. А смаленскі праект рэспубліканскі, этнарэгіянальны гэта яшчэ 50% ад беларускага. Але калі не адбудзецца беларускі нацыянальны праект, у смаленскага, рэгіяналісцкага, рэспубліканскага ввогуле няма ніякіх шансаў. Гэта першае. Па-другае, што датычыцца пар заўвагаў, што датычыцца літвінскага праекту, таму што калі гэта просто такая асабістая пазіцыя альбо пазіцыя там нейкай субкультуры не ў таком адмоўным сэнсе, а ў аб'ектыўным, з гэтым няма пытанняў насамрэч. Калі гэта, напрыклад, рэгіяналісцкая таксама нейкая пазіцыя, то бок як гэта заўважана ў маніфесце у пана Белого, у маніфесце літвінаў, што яны імкнуцца да федэралізацыі беларускай прасторы і беларускай ідэнтычнасці. Таксама не бачу ў гэтым праблему. То бок, напрыклад, Чэхія, у якой я жыву, тады тутака, не глядзячы на тое, што гэта унітарная дзяржава, але з пункту гледжання сімвалічнага, гістарычнага, лічыцца, што ёсць Чэхія, гэта Багемія, як рэгіён, як земля гістарычная, ё Марава і ё Сілезія. То бок, і калі, напрыклад, у будучыні ў Беларусі хтосьці таксама будзе лічыць, што гэта Палесье, гэта Падляшье, гэта Малая Літва, гэта уласна Беларусь, альбо ўсходняя Беларусь, Крывія, не бачу ў гэтым праблему. Праблему бачу толькі у антынацыянальным такім деструктыўным выглядзе літвінскага праекту, які 90, напэўна, адсоткаў свайго часу ды энергіі, фактычна траціць на змаганне супраць беларускага праекту нацыянальнага. Не на тое, чтобы развіваць нейкім чынам культуру, ідэнтычнасць літвінскага праекту, штосьці спрабаваць зрабіць на гэтым незалежным грунце, а выключна 90% часу просто марнуецца на змаганне супраць беларускага праекту. Што датычыцца беларускага нацыянальнага праекту, я скажу так, то бок, конечно, я спадзяюся, што ён пераможа. Але мы не ведаем. І як у той же час даследчык, таму што я пішу пра гэта дысертацыю, я не ведаю, ці ён адбудзецца ці не. Але я лічу, што аб'ектыўна у яго можа быць яшчэ адзін гістарычны шанец. І тут я бачу вялікую небяспеку ў чым. Што калі мы паглядзім, як фактычна быў згублены шанец, які быў перед гэтым, то бок у 90-е гады, то гэта фактычна адбылося праз тое, што беларускія нацыянальныя сілы, яны занадта спадзяваліся на гэтае злучэнне нацыянальных дэмакратычных метаў і фарматаў. То бок, і сёння, калі мы
мы глядзім, мы бачым, што весь час вось гэтыя сілы яны прэзентуюць сябе як дэмакратычны. Але праблема ў тым, што ва ўмовах дэмакратыі, як яна прынамсі лічыцца сёння, вось, гэта значыць, што гэта ўлада большасці. Але калі нацыя яшчэ дакладна не сфармованая, большасць яна можа зноў зрабіць той самы выбор, як гэта адбылося ў 94 годзе. Можна не адразу, можна праз кадэнцыю, напрыклад, то бок нейкія там нацыянальныя сілы вось захопяць уладу, а потым адбудуцца выборы, і няма ніякай вось гарантыі ад таго, што праз 4 гады вось гэтыя людзі, якія яшчэ не сфармованыя як нацыя, яны не выберуць нового Лукашенку альбо калектыўного Лукашенку, і ўжо ў гэтым выпадку гістарычны шанец беларускага народу адбыцца як нацыя, ён можа быць канчаткова страчаны. І таму я лічу, што гэта адказнасць перш за ўсё ў паразуменні нацыянальных сілаў, нацыянальных інтэлігенцыі, што галоўная мета гістарычная сёння беларускага нацыянальнага руху гэта перш за ўсё пабудаваць нацыю, нацыянальную дзяржаву, а ўжо потым будаваць дэмакратыю. І пачынаць трэз гэтага. І што пакуль не будзе пабудована нацыя, нацыянальная дзяржава, вось гэтыя гульні ў дэмакратыю, яны могуць быць небяспечнымі. Таму я вось лічу такім чынам, што шанец можа быць, таму што шмат фактараў розных геапалітычных і гэтак далей, і вось гэтую сучасную дзяржаву так званую, ну я ее лічу выключна тымчасовай. І таму можа з'явіцца такая магчымасць фактычна, калі улада апыніцца ў руках нацыянальных сіл, тых ці іншых. І вось вельмі важна, аб гэтыя сілы выкарысталі гэты шанец, гэты момент, перш за ўсё дзеля таго, чтобы дабудаваць нацыю, нацыянальную дзяржаву, а ўжо потым пачынаць развіваць паўнавартасную дэмакратыю, хаця што гэта такое, гэта таксама тэма для асобнай гутаркі. Добре, зараз я прапаную, каб вы задалі адзін аднаму пытанне, і пан Алесь, ваше слово, ваше пытанне Вадзіму. Я по гарачых слідах адразу. Таким чынам, давайте змадэлюем такую ситуацию, якую называют чекисты в вышиванках, да? Спасылаючись, например, на Маке. И вот тут прогучало, что демократия это неистотно. Так вот, давайте разглядим, как вы ставите до такой ситуации, что чекисты, там, умовний Марзелюк, да, ось там, наприклад, да, як ідеолог, не обов'язково вищий функціонер, але як ідеолог. І він каже, що ось давайте, у нас є готовий апарат, значить, примусу, ось Губазик, там, КГБ, там, і шмат у нас різних спецслужб, там, відділів РСХ, ось. І вони усвідомили себе білорусами, вони апранули вишиванки, так? І ми відкриваємо сюди курси білоруської мови, так? Але готовий апарат, давайте будувати державу з тими людьми, які вміють, їх є навики державного будівництва, вони антинаціональні сили вміють добре розгромити, так? Ось давайте змоделюємо таку ситуацію, як ваше ставлення до цієї будучині, яку я називаю марзелюкізмом? Ну, глядзіце, гэта вельмі цікавае пытанне, насамрэч. Я что тут хочу заўважыць, что, калі мы паглядзім гістарычна, з гістарычнага пункту гледжання, вось сёння, напрыклад, таму што шмат, вось калі абмяркоўваюцца перспектывы розных там сцэнарыў і гэтак далей, часто ідзе чуваць, што там польскі нейкі там сцэнар і
гэтак далей да таго падобнае. Я ввогуле лічу, што калі мы будзем церезва глядзець на сітуацыю, то больш адэкватным прыкладам для нацыянальных сілаў у будучыні можа быць не там нейкі варыянт там польскі, які не абсалютна адэкватны, таму што іншыя былі там варункі, іншыя часы і так далей. А напрыклад, сёння Сірыя. Там адбылася рэвалюцыя. Там, канешне, там ёсць свая спецыфіка. І з гэтага пункту гледжання, калі мы там гаворым пра тое, што там з владай будзе і гэтак далей, напрыклад, гэты тымчасовы урад, тымчасовая ўлада, з якой зараз сустрачаюцца Макрон, там Трамп робіць кампліменты на хвіліночку гэтаму чалавеку, які быў удзельнікам Аль-Каіды у мінулым. І мы бачым, што ввогуле не прынцыпова для так званого заходнего цивилизованного свету, усе гэтыя рэчы, а з іншага баку там было шмат лібералаў, пра якіх сёння ніхто ввогуле не ведае. І яны нікому не цікавыя, таму што яны не былі здольныя захапіць уладу. А гэты чалавек, выкарыстоўваючы ваш тэрмін красавец, Ашара, ён з'явіўся здольным захапіць уладу, і з ім лічыцца. Што датычыцца канкрэтна беларускай гэтай сітуацыі, я насамрэч лічу, што тыя, кого вы называеце там чакістамі, красаўцамі і гэтак далей, яны у сучасным выглядзе яны не суб'ект гісторыі. То бок гэта людзі, гэта нейкія там фармаванне, кляны, якія там гуляюць у сваю гульню, але вельмі абмежаных межах. І яны не здольныя быць суб'ектам гістарычных, геапалітычных зменаў. І адзіная тэарэтычна магчымасць у іх ператварыцца, у тым ліку у іх ператварыцца на такі суб'ект, можа узнікнуць у тым выпадку, калі зменіцца сучасная геапалітычная канфігурацыя, то бок калі не абсалютна разбурыцца Расія, дык хаця б яна там стане слабейшай і не будзе скопнай кантраляваць Беларусь. І у гэтым выпадку тэарэтычна мы можам прыпусціць магчымасць такую, што частка гэтага рэжыму, яна спрабуе далучыцца да нацыянальнага праекту. З гэтага пункту гледжання, што я хочу сказаць, што трэба аддзяляць две розныя рэчы. Ёсць рэч пра то, пра што вы шмат пішаце. Гэта людзі, якія катавалі, гвалтавалі, лупцавалі і гэтак далей. Гэта справа асабістай помсты. І калі ёсць мужчыны у беларускам нацыянальным рухе, а яны ёсць, гэта будзе іх справай зрабіць гэтую асабістую помсту. Але тое, што датычыцца агульнай сітуацыі, канешне, то бок не можа быць метой знішчэння ўсяго дзяржаўнага апарату. Таму што гэта проста будзе сцэнар татальнай грамадзянскай вайны, у гэтым ніхто не зацікаўлены. Таму, калі, напрыклад, такія людзі, як Макей альбо Марзалюк, яны будуць здольнымі далучыцца да новай нацыянальнай канфігурацыі, я лічу, што асабіста Марзалюк, ён, конечно, апартуніст, ён падтрымаў гэты рэжым злачынны, але гэта тыя рэчы, якія можна прабачыць. Тыя рэчы, якія нельга прабачыць, гэта менавіта гвалты, усё гэта, і за гэта гэтыя людзі павінны адказаць, але гэта не абавязкова нават рабіць публічна.
То бок калі ёсць мужчыны, якія скопныя гэта зрабіць, як гэта рабіў Масад, напрыклад, там розныя іншыя там ІРА і розныя арганізацыі, яны гэта могуць зрабіць. Гэта пытанне асабістай годнасці і гонару. Вось, але пытанне вось будаўніцтва нацыянальнай дзяржавы, яно прадугледжвае, што, канешне, нацыя, нацыянальны рух, ён зацікаўлены у аб'яднанні з большасцю насельніцтва і нават з большасцю дзяржаўнага апарату, ну таму што няма іншага. Вось ніяк так. Але, в принципе, способы ажыццяўлення ўлады, скажем, ну, это иногда не до законов, там, яны могуць працягнуцца, толькі трэба, каб стало больше, скажем так, беларускай мовы, вышыванак, купаля і так далей, так? Я так разумею вось транзит, так? На першым месцы... Дэмакратыя не абавязкова, галоўнае ўсё ж таки вышыванка, купале, и, скажем, и белорусская мова, способ ажыццяўлення. Галоўнае гэта тое, што Энтоні Світ называў этнасімвалічны комплекс. То бок, пачынаючы з мовы, канешне, адукацыі, нацыянальнай сімволікі, нацыянальнай свядомасці, але ў той жа час, канешне, вось, напрыклад, мы шмат гаворым пра магдэбургскае права. Але, выбачце, магдэбургскае права не прадугледжвала дэмакратыі у яе сучасным выглядзе. То бок, магдэбургскае права гэта мясцовая самасправа. І мага быць больш зручна было бы пачынаць вось дэмакратычныя там нейкія рэформы менавіта з мясцовай самасправы, з грамадскай нейкай аўтаноміі. Вось менавіта як гэта было в літоўскім княстве, якое вы, здаецца, так любіце. Так, што былі прывілеі, былі нейкія правы, свабоды, была мясцовая самасправа, але гэта не значыць, што гэта была дэмакратыя ў сучасным выглядзе, і тым больш, што гэта была влада большасці, не падрыхтованая да дэмакратыі. Таму я падказаў так, што трэба, канешне, развіваць грамадскасць, грамадскія інстытуты, мясцовую самасправу, аўтаномію, універсітэтаў, рэлігійных суполак нейкіх там і гэтак далей. Вось, дэмакратыя ўжо такая паўнавартасная, гэта ўжо фінальная стадыя гэтага шляху. Добра. Зараз ваше пытанне, Вадим. Маё пытанне. Пан Белый, я вось ўсё ж таки хочу удакладніць, таму што мы з вами абмяркоўвалі гэтае пытанне вось у апошнія некалькі дзён. І з аднаго баку, вось, калісьці вы кажаце, што калі б адбылася б нармальная нацыянальная дзяржава беларуская і была б такая магчымасць, вас бы задавольніла б сітуацыя, калі у вас была б магчымасць развіваць мясцовую нейкую, малалітвінскую, назовем яе так, ідэнтычнасць, то бок ідэнтычнасць сучасная захадняя, ды часткова паўночная Беларусі, вось, і што не абавязкова для вас імкнуцца да разбурэння вось беларускай дзяржаўнасці. З іншага баку, вось мне падаецца, што кожны, хто сачыць за вашай актыўнасцю ў вашым блозе, ён не можа не пагадзіцца, што 90% часу вы просто траціце на змаганне супраць беларускага нацыянальнага праекту, наратываў і так далей. Я просто хочу зразумець і спытаць вас, чаму, уласна, вы не хочаце просто так накіраваць ваши зусилля, вашу энергію не на змаганне супраць беларускага праекту, а на развіццё уласна мясцовай ідэнтычнасці, культуры. Я ведаю, што вы ведомы спецыяліст па кулінарыі, што вы там надрукавалі кніжку пра гэта і гэтак далей. Чаму ввогуле не накіраваць больш часу да энергіі на станоўчыя рэчы, а не на адмоўныя?
На самой справе я ж не толькі в інтэрнэце пишу, не толькі в соцсетках. Я спадзяюся, што калі, ну, я вось за 3 з невялічкім хвосцікам гады эміграцыі я ўжо выдаў 2 кнігі, яшчэ 2 у мяне на выхадзе сёлета чакаюцца. І як бы я думаю, што это не кепскі вынік, і это значна цяжэй зрабіць, чым пісаць у блогу. Хаця, на жаль, пры такі час, што мала хто чытае кніжкі, але яны ствараюць все яшчэ, я спадзяюся, падставы для больш доўгатэрміновага выражэння і больш глыбокага выражэння пэўных вартасцяў. І ў сваіх кнігах я, канешне, гэтыя, ну, скажем так, літвінскія каштоўнасці выразна пастулюю. Прычым, ну, скажем, у меня зараз будзе шмат высілкаў ідзе на кніжку «Наши зёлкі», дзе я спрабую, ну, вось вот праз такі сродак, як гісторыя, культура, міфалогія, скажем, раслінаў, вачыма людзей, вачыма, як яны у дынамічным, скажем так, развіцці выразіць пэўныя культурныя цывілізацыйныя коды. І, ну, дарэчы, там я таксама, як бы, мне это не чисто літвінскі, як бы, там я там і такія ёсць, скажем, там шмат, як бы, і на беларускую літаратуру я спасылаюся, і на літаратуру польскамоўных літвінаў 19 стагоддзя таксама, як бы, там. І нават я не спрабую, скажем так, ну, там, конфликт организовать у своей книзе, там, скажем, да, у наростах про эти особные зёлки. Я думаю, что я хутчэй человек компромисса, але калі ёсць адчуванне, что сістэмна і на працягу доўгага часу і прычым гвалтоўна і цынічна інтарэсы, скажем, этой нашай культуры, я лічу яе асобнай, ўсё ж такі выразна адрознай ад таго, што вось называецца беларускай культурай на працягу там апошніх, ну, по-рознаму можна лічыць, можна апошніх 120 гадоў, а можна апошніх там амаль 200 гадоў, потому что ж пытанне, адкуль мы адлічваем пачатак беларускага нацыянальнага праекта. Але лічу, што весь час нацыянальны беларускі праект, ці там да этого он быў там часткай 3.1 рускага праекту, ну, развіваўся як част, ну, у расійскім цывілізацыйным кодзе, і імкнуўся як мага больш выціснуць на маргінез альбо знішчыць вось гэты, ну, скажем так, это літвінскія каталіцкія культурныя коды. І мне гэта, як бы, мне вельмі важна, я многім маім, скажем так, калегам по нашим невялікім пакуль што руху выразіць гэты боль, гэту нязгоду, вось, але, ну, я вельмі шмат часу удзяляю на самой справе з гэтым конструктивным рэчам. Ну, есть проблема, конечно, недахопу супрацоўнікаў, потому что хотелось бы займацца, ну, многими кірунками, а як бы компетенции, ну, у меня асабіста ясно, что там, ну, яны абмежаваныя, так, як бы я не могу там, напрыклад, там организовать оркестр, там, да, там ансамбль танца и так далее, як бы там, ну, потому что это трэба мець адпаведныя кампетэнцыі, так? Вось, спадзяюся, што з'явяцца такія людзі з цягам часу, вось, але па проку паслядоўнай неканструктыўнасці я не прымаю, і вось конкретныя прыклады даю, да, што вось, бы там, ну, зараз мне рыхтуюцца 2 кнігі, адна, скажем, это, дарэчы, кніга, якая мне зараз выйдзе, там, Беларушын кукбук англамоўная, да, ну, другое выданне, дзе я вымушана, але выступаю за агульнабеларускі праект, так бы мовіць, да, там, ну, супрацьпастаўляючы яго там, ну, рускаму, да, фактычна там, да, вось. Але ўнутры беларускага там, да, я все роўна адстойваю права на культурную аўтаномію і выразную аўтаномію, адрозненне ад вось таго беларускага праекту, які мы на сённяшні дзень ведаем. Добра, всім дякую, до побачення.